Сардэчна запрашаю на маім гістарычным канале. Налівай сабе кава і сядай зручней, бо я пачынаю. Вялікае княства літоўскае. Гэта дзяржава, якая ўпершыню сабрала разам усе беларускія землі. І сёння межы РБ больш дакладна супадаюць з межамі ВКЛ, чым межы РФ з межамі расійскай імперыяй. ВКЛ існавала з сярэдзіны 13 стагоддзя да 1795 года. ВКЛ Літва як княства ўзнікла ў 13 стагоддзі на паўночна-заходніх беларускіх землях, дзе жылі яцвягі, Літва і дробныя літоўскія народы, як пісаў Йозеф Шафарык, як вынік міграцыі палабскіх славянаў і прусаў. Першым князем і адзіным каралём Літвы быў Міндоўг. 13 стагоддзе. На момант стварэння княства літоўскае было заціснута паміж полацкім усход, турва-пенскім і галіцка-валынскім княствамі паўдзень і Мазовіяй захад. З поўначы паміж ВКЛ і Жамойцю ляжалі васальныя Літве Нальшаны і Дзявольтва. Пасля смерці Міндоўга яго сын Войшалк далучыў іх да ВКЛ, і больш яны як самастойныя княствы не ўзгадваліся. У перыяд кіравання першых князёў Міндоўга, Войшалка, Шварна і іншых да канца 13 стагоддзя Літва пашыралася на поўнач у бок нічыйных Жмудзі-Жамойці. На гэтыя ж землі толькі з боку мора прэтэндаваў Тэўтонскі ордэн, імкнучыся злучыцца па сушы з Лівонскім ордэнам Латвія. Барацьба за жмуцкія землі апісана ў хроніка землі Прусія Петер фон Дуйсбург. 14 стагоддзе. Анархія без князя. Так характарызавалі ў старых падручніках перыяд з 1223 года ў полацкім княстве і з 1267 пасля Шварна і зяця Міндоўга ў княстве літоўскім. Канец гэтага перыяду звязвалі з княжаннем дзяцей Лютувера. У 1307 годзе война ў Полацку і ў 1291 Віценя ў Літве. Гедамін, які прыняў праўленне пасля Віценя і аб'яднаў абодва княства, лічыўся трэцім сынам Лютувера. Імя Лютувер многія лічаць вытворным ад Люцічаў. На ранніх картах Літва часам пісалася як Лютванія. У кіраванні вялікага князя Гедаміна да вялікага княства літоўскага мірна далучыліся Полацак, Гародня і Бярэсце, Віцебск, Менеск, Тураў і Пінск. Сабраны разам усе беларускія землі, акрамя Палесся. Сабраны мірна, няма ў хроніках згадкі пра бітвы і аблогі. Полацкая Сафія некранутай прастаяла яшчэ 300 гадоў да прыходу маскоўскага войска, што непараўнальна з паходам Давыда Гарадзенскага, намесніка Гедаміна, на Рэвель, Талін або Мазовію. Магчыма, імператарскае рускае геаграфічнае грамадства, жывапісная Расія, мела рацыю, сцвярджаючы паходжанне Гедамінавічаў ад крывіцкіх рагвалодавічаў. З многіх версій гэтае выглядае найбольш лагічна. Жамойце жмуць у 13 і нават у 14 стагоддзях займала вялікія прасторы, заходзячы ў межы цяперашняй Віленскай губерніі. Праўдзівая гісторыя Жмудзі пачынаецца з 13 стагоддзя, з часу з'яўлення ў суседстве немцаў і напоўнена галоўным чынам весткамі аб барацьбе з апошнімі, якая доўжылася да пачатку 15 стагоддзя, энцыклапедычны слоўнік пра Гагауза і Ефрона. Пры гэтым са жмудзінамі, народам Жамойці, Гедамін так і не змог дамовіцца нават аб саюзе ў вайне з агульным ворагам, Тэўтонскім ордэнам. І ніколі падчас праўлення свайго кароль Літувін, кіруючы са сталіцы Новаградка, не мог дамовіцца з Самаітэн, каб разам выступіць на вайну супраць братоў, рыцараў ордэна. На ўсіх мапах і ва ўсіх тытулах Жамойць азначалася асобна ад Літвы. Жмуцкія і полацкія земскія прывілеі, якія пацвярджалі асаблівы статус гэтых зямель, пацвярджаліся даўжэй іншых,
Да 1574 і 1634 гадоў адпаведна. З 1345 па 1377 гады пры вялікім князю Альгерде, сыне Гедыміна, у Вялікае княства Літоўскае былі сабраныя ўсе беларускія землі. Разбіўшы войскі з Залатой Ардой у бітве на Сініх водах, Альгерд далучыў да ВКЛ землі рускія, сучасная Украіна. У 1377 годзе, пасля смерці Альгерда, новым вялікім князем становіцца яго сын Ягайла. У 1340 па 1390 гады каралеўства Польшча і Вялікае княства Літоўскае ваявалі за галіцка-валынскую спадчыну. Дзеля спынення барацьбы і аб'яднання супраць знешніх пагроз у 1385 годзе была прынятая Крэўская унія. Крэўская унія – гэта дынастычны саюз, па якім літоўскі вялікі князь Ягайла, сын Альгерда і цвярской князёўны, уступіўшы ў шлюб з польскай каралевай Ядзвігай, абвяшчаўся польскім каралём. Войскі, заканадаўства і судовая сістэма, а таксама казна, уключаючы грашовую эмісію, заставаліся паасобнымі. Захоўвалася і мяжа паміж дзяржавамі са спагненнем мытных збораў. У выніку грамадзянскай вайны, барацьбы за ўладу паміж Ягайлам і Вітаўтам, пляменнікам Альгерда, Ягайла прызнаў Вітаўта вялікім князем літоўскім, а той, у сваю чаргу, прызнаў Ягайла вярхоўным сюзерэнам Літвы. 15 стагоддзе. Пачатак залатога стагоддзя ВКЛ 1410 па 1569 гады. 1392 год па 1430 гэта праўленне Вітаўта. Бітва пад Грунвальдам 1410 года гэта пералом у супрацьстаянні з Тэўтонскім ордэнам. Вынікам войнаў з ордэнам стала далучэнне Жамойці да ВКЛ у 1411 годзе і доступ Польшчы да Балтыйскага мора у 1466. Завяршаецца фарміраванне беларускага этнасу. Пры Вітаўце Вялікае княства Літоўскае становіцца найбуйнейшай еўрапейскай дзяржавай. Наступіў залаты век ВКЛ, час беларускага рэнесансу. Выдадзены статут ВКЛ, выдаюцца працы гуманістаў і асветнікаў, Скарыны, Гусоўскага, Цяпінскага, Буднага. Гэта ўсё залатая спадчына Беларусі. 16 стагоддзе. Канчатак залатога стагоддзя ВКЛ 1410 па 1569 гады. 1487 па 1537 гады гэта войны з Маскоўскім царствам, якія вызначылі сучасную ўсходнюю мяжу Беларусі. 1558 па 1583 гады гэта Лівонская вайна, так званая інфлянская, з Маскоўскім царствам, якая прывяла да заключэння Люблінскай уніі 1569 года. Вялікае княства Літоўскае аб'ядноўваецца з каралевствам польскім у Рэч Паспалітую двух народаў для супрацьстаяння знешнім пагрозам, галоўным чынам маскоўскай экспансіі на захад. Па ўмовах уніі землі рускія адыходзяць Польшчы. У 1573 годзе падпісаны акт Варшаўскай канфедэрацыі, які паклаў пачатак рэлігійнай свабоды ў Рэчы Паспалітай на фоне рэлігійных войнаў у Еўропе. У 1596 годзе прынята Брэсцкая царкоўная унія. Гэта зліццё спавяданняў праваслаўнага і каталіцкага захаваннем усходніх абрадаў. Пераход праваслаўных прыходаў у грэка-каталіцкія, уніяцкія, дапамог зняць міжканфесійныя супярэчнасці ў краіне і паменшыў уплыў Масквы на ўнутраныя справы дзяржавы. 17 стагоддзе. Крывавае стагоддзе бесперапынных войнаў. Войны з Масковіяй, Швецыяй, Асманскай імперыяй, войска Запарозскага. Паслабленне цэнтральнай дзяржаўнай улады ў супрацьстаянні са шляхецкай дэмакратыяй. Шляхта ВКЛ складала 10-15% насельніцтва. Крывавы патоп
1654 па 1667 гады гэта вайна з маскоўскім царствам. Самая жахлівая вайна ў гісторыі Беларусі. Ва ўсходніх абласцях Вялікага княства Літоўскага людскія страты дасягалі 70%. У 1658 годзе была першая спроба стварыць Рэч Паспалітую трох народаў, як абарону ад маскоўскай экспансіі. 18 стагоддзе. Стагоддзе магнацкай анархіі. Спробы знайсці выхад з дзяржаўнага крызісу, падзелы Рэчы Паспалітай. Грамадзянская вайна 1696 па 1702 годзе гэта магнацкая канфедэрацыя супраць гегемоніі сапегаў. Вялікая паўночная вайна 1700 па 1721 гады гэта дэмаграфічная і эканамічная катастрофа. Адсутнасць адзінства сярод эліты дзяржавы, 7 шляхецкіх канфедэрацый з 1715 па 1792 годзе. Стагоддзе завяршаюць падзелы Рэчы Паспалітай 1772 па 1795 гады і паўстанне Касцюшкі ў 1794 годзе. 19 стагоддзе. Да пачатку 19 стагоддзя гісторыя ВКЛ завяршылася. Вялікае княства Літоўскае становіцца паўночна-заходнім краем Расійскай імперыі. 20 стагоддзе. Апошняя спроба аднавіць ВКЛ у гістарычных межах была прадпрынятая ў 1920 годзе Люцыянам Жалелігоўскім, апошнім рыцарам Вялікага княства, генералам першай літоўска-беларускай брыгады і сярэдняй Літвы. З сумам ён азначыў: Коўна глядзіць на Берлін, Мінск ССРБ на Маскву, а Польшча пайшла па шляху Ржэш-Єднаїта. Вялікі дзякуй за прагляд. Падпісвайся на канал і цісні падабайку, калі раздражняе, як хтосьці называе Рэч Паспалітую Польшчай.